Літературне меню для бібліогурмана. Новую форму бібліотечної роботи реалізували у Смаргонському районі. Проект сполучає, по-перше, популяризацію книги і читання, а по-друге, знайомить з особливостями національної кухні. Новаторське меню смаргонські бібліотекари реалізували у рамках традиційного районного конкурсу, мета якого – викриття нових ідей для заохочування читанням. У рамках літературного меню для бібліогурмана були взяті за основу книги білоруських класиків або сучасників, у яких присутнічає кулінарний рецепт, по яких пропонували реально приготувати страву. При гэтым зрабіць гэта так смачна, каб захацелася прачытаць мастацкі твор. У выніку у вобразе літаратурных кулінараў выступілі работнікі амаль двух дзясяткаў бібліятэк Смаргонщыны. Да прыкладу, звярнувшыся да кнігі Канстанціна Тышкевіча «Вілія і яе берагі» быў прадстаўлены фаршыраваны шчупак, а пад апетытны эпізод з паэмы Ніла Гілевіча «Родныя дзеці» вынеслі парася па-беларуску. Увогуле, меншым за год у Смаргонскім районе прайшло каля 10 наватарскіх мерапрыемстваў, прызваных зрабіць бібліятэку цэнтрам культурнага жыцця района. Привлекаем и развлекаем наших читателей золотого возраста, с которыми мы проводим всевозможные литературные встречи. Даже попробовали такую новую форму спартакиаду совместную наших читателей сельских библиотек и городских. Праздник у нас удался, и мы думаем продолжить наши, даже сделать традиционными. Стваральнікі першага ў вобласці праекта «Літаратурнае меню для бібліягурмана» маюць намер працягнуць свой эксперымент. Супрацоўнікі рыхтуюць яшчэ некалькі праектаў, агульная задача якіх – вывесці працу сучаснага бібліятэкара за межы традыцыйнага ўспрымання гэтай прафесіі. Да слова, бібліятэчная сістэма Смаргонщыны складаецца з 21 філіяла, якія спалучаюць у сябе функцыі бібліятэкі, асяродка культуры, пункта папулярызацыі кнігі, а таксама інфармацыйна-прававога цэнтра.